Вітаю, сябры! Пытанне гісторыі для нас, беларусаў, як казаў мой былы выкладчык ад Сахі, не такое далёкае і глыбокае, асабліва тое, што тычыцца гераічных момантаў нашай гісторыі. У суседняй хаце, да якой ад мяне 70 метраў, жыў мой дзед, няродны, дзедаў брат старэйшы. Яму не пашэнціла з цешчай, і яны у 50 нейкім годзе, я не помню, 58-м, по-моему, бацька расказваў, цешча і з дачкой, з ягонай жонкай зрабілі былі на яго замах. І щеканулі тапаром. Ну, ён жартаваў з імі, не хацеў даваць зробленыя грошы. Ну, на такія жарты яны адказалі магутнай беларускай энергіяй, але некантраляванай энергіяй, і чалавеку прасекай руку. На што мясцовыя местачкоўцы, якія збольшага паходзілі ад тых людзей, якія тут і жылі здаўна, я могу похвалиться только такими продками, скажем так, на роўні прапрадзеда. То бок на 1/16 частку я только мясцовую. Все астатнія гэта, зразумела, прышлыя за другую палову 19 стагоддзя людзі, маці моя, з захаднейшай Беларусі і так далей. А былі такія тут, як па-даўнейшаму кажучы, фаміліі, то бок сем'і ў шырокім сэнсе слова, якія былі з мясцовых. Дык вось яны сказалі, пусцілі погаласку, што ягоная цешча знайшла у хлеве схаваную касцюшку, і гэтай касцюшкай парэзала яму руку, таму што трымаўся такое рассячэнне, падобнае на разрэз удоўж лучавых касцей, костак. Што ж называлі ў нашай мясцовасці касцюшкай? Я ведаю, што касцюшкай называлі пэўную форму шаблі, якое масава каваліся пад паўстання Тадзеуша Касцюшкі, вядомага. У нашай жа мясцовасці пад словам найменем Касцюшка людзі разумелі выпрастаную касу касінераў. Дык вось з дзяцінства, з гэтай сямейнай трагікамічнай гісторыі я разумеў, што гісторыя паўстання Касцюшкі, яна нашай зямлі, на якой я вырас, дастаткова блізкая. І самымі актыўнымі паўстанцамі былі, канечне, не местачкоўцы, а людзі малых вёсак і засценкаў шляхетных. Яго жонка, яна была з такіх родаў. Некалі ўжо там збяднелай там даўна шляхты, там шляхетнага ў яе, канешне, было не больш, чым палова, але гэта так. З чаго пачыналіся падзелы Рэчы Паспалітай? Успомнім гэта. Першы падзел Рэчы Паспалітай быў справакаваны сеймам у Варшаве 19 красавіка, які пачаўся 1773 года. То бок на вясну, як кажуць, рукамі сплясну. Гэты сейм быў здрадніцкім, і на ім прапаноўвалася аддаць частку тэрыторыі велікакняз-літоўскай кароны польскай захопнікам. Значыць, на гэты сейм трапілі полацкі падчашы Самуэль Корсак і пасол з Новаградскага павета Тадзеуш Рэйтан. То бок, як бы пасол, гэта быў дэпутат упаўнаважаны. І абодва гэтыя чалавекі, і толькі двое яны супрацьстаялі да 21 красавіка 1773 года прыняццю гэта рашэння. Тадзеуш Рэйтан нават лёг быў у дзвярах ізбы соймавай, каб туды не пусціць людзей, і казаў, што не пераступайце праз праўду. Гэта, скажем так,
гісторыкі мяне паправіць. Ёсць вядомая карціна польская мастака, дзе Тадэуш Рэйтан расхрыстаны такі ляжыць і хварэе зайчыну. Гонар нашым продкам, нават продкам дастаткова, магчыма, апалячаным, але, скажем так, дзецям вялікай Літвы, вялікага князя Літоўскага, Тадэушу Рэйтану і Сэмуэлю Корсаку, што яны з'явіліся на той момант святымі беларускай і другіх зямель, якія ўваходзілі ў княства Літоўскае. Але сойм адбыўся, і больш як 1 300 000 чалавек, я думаю, што тады людзей трошкі не далічваліся, іх было з дзецьмі больш, апынуліся рабамі 3 дзяржаў. Большая часть з іх апынулася рабамі Расійскай імперыі. На гэтых землях Віцебшчыны, Магілёўшчыны, Гомельшчыны Расійская імперыя учыніла фактычна рабунак ніжэйшых класаў і адурманьвання апалячанай і адарванай ад рэчаіснасці шляхты. Канешне, гісторыкі раскажуць, што да того, як адбыўся першы падзел Рэчы Паспалітай, ужо, мабыць, за гадоў 20 па землях вялікага князя Літоўскага хадзілі чужыя войскі. Я так думаю, што і па землях кароны польскай таксама. І ваенная прысутнасць чужых войскаў яна мела вялікае адмоўнае значэнне. Людзей прывучвалі да штурмавікоў імператара. А калі прыйшоў толкавейшы імператар, скажем так, імператрыца, то імператрыца-асветніца, то і пачалося аджацце зямель. Раю вам пазнаёміцца з творчасцю, кароткія перадачы паглядзець на гэты конт, якія былі выпушчаны 5-6 гадоў таму на Белсаце, калі яшчэ на Белсаце мелі голас такія гісторыкі, як Краўцевіч, Владзімір Арлоў і іншыя. Яны так, по-моему, называюцца першы, другі, трэці падзел Рэчы Паспалітай. Гэта кароткія такія асветніцкія перадачы. Для тых, хто цікавіцца гэтым, гэта будзе дастаткова. Тым больш, што я не гісторык і, на жаль, сур'ёзнай літаратуры да гэтага часу па гэтым перыядзе не чытаў. Ну, а такія гісторыкі, як Краўцевіч і Арлоў, яны па гэтаму перыяду ведаюць вельмі шмат. І варта прыслухацца да іх голасу. Аднак жа за апошні год Белсат не выпускаў нічого падобнага, а летась, роўна год таму, на Белсаце выйшла была перадача, якая кажа: Касцюшка беларускі герой? І пытальнік. Значыць, дзе загаловак ідзе на 2 мовах, і беларускі ідзе пераклад, таму што па-беларуску было б граматней сказаць: ці беларускі герой Касцюшка. Касцюшка, працяжнік беларускі герой, гэта, ну, не зусім сказана па-беларуску беларускімі словамі. Што ж было далей? Мінула 19 год, улада Расійскай імперыі высмактала ўсе рэсурсы з ніжэйшых класаў, такім чынам збядніўшы шляхту, якую яна наманіла, перацягваючы яе на свой бок. З мая 1792 года яны пачалі актыўныя дзеянні расейцы па анексіі іншых тэрыторый. Былі ўведзены войскі, амаль уся Беларусь была акупавана расійскімі войскамі, як вот кажуць гісторыкі, нават такая простая павярхоўная інфармацыя. У тым ліку вялікімі удзельнікамі гэтых паходаў былі беларускія сепаратысты. Жыхар сталіцы князя Літоўскага, скажем, можна сказаць, назваць яго Ліцвін Касакоўскі, быў галоўным сепаратыстам і садыстычна здзекаваўся з людзей ад Вільні да Менску і, мабыць, нават далей. У маёй мясцовасці захаваліся паданні. Гэта мне рассказывала, напрыклад, Тацяна Михайловна Залуцкая.
моя бабуля. Гэта былі вядомейшыя паданні, якія выклікалі ў нашых людзей загадку. Гэтыя паданні, зразумела, не сягалі у вельмі сівую даўніну, але згодна з імі казалася, што да французаў хадзілі нібы шведы па нашай мясцовасці і забівалі людзей, а жанчын мучылі і маглі таксама забіць у маніякальных нейкіх, скажем, парывах. Але людзям было дзівам тое, што тыя нібыта шведы, ну, швед это по-любому злосны вораг, скажем так, у беларусаў. Нібыта шведы усе ўмелі па-беларуску, і такім чынам яны падманвалі людзей з лесу. То што людзі звыкла паўцікалі ў лес, у мясцовыя лясы, якіх хапала. І іх выманівалі, асабліва даверлівых жанчын, з лесу, скажем так, гуканнямі нейкімі, там, Мар'я, ідзі дамоў, твой мужик вярнуўся, і так далей. І пасля гэту Мар'ю там гвалцілі, душылі, там забівалі, ці пакідалі жывой, а мужчын страчвалі ўсіх. Дык вось, хутчэй за ўсё, гэтыя паданні ёсць паданні пра дзеянні сепаратыста Касакоўскага, які быў тадышнім матаролам, скажем так, на нашых землях. Кроў ад крыві. Наш чалавек, які, як толькі мог, дагаджаючы прышлым людзям, здзекаваўся са сваіх. Вялікае шчасце, што ў час паўстання Касцюшкі, а я, хоць і не гісторык, але маю права на свой погляд гістарычны, лічу, што 7-месячнае паўстанне Касцюшкі ёсць аднаўленне і аздараўленне дзяржаўнасці. Касцюшка фактычна стварыў сваю дзяржаву на тэрыторыі былога, не былога, а яшчэ жывога на той момант княства літоўскага. Гэты, скажем так, злодзей Касакоўскі быў задушаны шляхам павешання, скажем так. Як моя бабуля казала, яго задавілі. Каралі горлам. Пакаралі горлам. Можна шмат казаць пра гэтыя падзеі 92-го года, але як нашы продкі не расцягвалі пытання на ўзроўні тадышняй шляхетнай дэмакратыі ў 92-м годзе аб другім падзеле Рэчы Паспалітай, ён адбыўся у самым канцы 93 года, 23 снежня. А пасля гэтага, зразумела, выбухнула паўстанне Касцюшкі, і фактычна паўстанне Касцюшкі, яно часова у 94 годзе вярнула тэрыторыі, таму што, успомніце, Каса Касцюшка, за яго былі мяшчане, дробная шляхта і сяляне за Касцюшку. І роля яго у супраціве царызму, яна дуже недооценена. Я думаю, што яна недооцениваецца, каб дагадзіць палякам там, ці каму-небудзь яшчэ, хто прэтэндуе на, скажем так, на прыналежнасць Касцюшкі да іх нацыі. Хаця Касцюшка сам радзіўся на Берасцейшчыне. Радзіўся каля Жабінкі, там жа рос, ці хутчэй за ўсё радзіўся каля Косава, рос каля Жабінкі, і гэта, скажем так, у прынцыпе, з Кліноўскім яны з аднаго боку. Вот. Той паўстанскі больш вольны бок, скажем так, меней сплюндраваны Масквой за ўсе тыя стагоддзі. Значыць, калі Касцюшка, самае цікавае, што мянушка Касцюшкі у час навучання яго у Вільні, ён быў прафесійны вайсковы, інжынер вайсковы быў і артылерыст, была швед. Для мяне гэта мянушка зусім не дзіўная, таму што гэта мянушка дзяжурная. Маю бабулю моя маці называла швед. Чаму? Што такі швед? Это строгі чалавек. Строгі, дапытлівы, ну, як бы прыдзірчывы да іншых. Чалавек швед. І мяне гэта мянушка не дзівуе, таму што она такая ж натуральная, як
там Пуга, наприклад, Дуда, значить, Капа, такі Галавач, наприклад, і так далі. Ну, альбо такой больш сучасны, як там Лысы, Чэрап там, і так далей. Это звычайная крикуха, такая, ну, сталы эпітет, неарыгінальная, і яна чыста беларуская. Значыць, тыя, хто яго атачаў, у сярэдзіне 18 стагоддзя ў Вільні яны размаўлялі па-беларуску. Раз ён меў такую мянушку. Дык вось гэты наш герой Касцюшка Тадэвуш, якога палякі лічаць такім палякам, што палячэй не прыдумаеш, які меў у мянушку беларускіх сэнсах швед, мне зразумелую і блізкую, ён адваяваў быў, вырваў з лап Масковіі нашу радзіму на 7 месяцаў, але прайграў гэту вайну, маючы велізарную падтрымку сярод насельніцтва. Але мы ж не забываем, што ўжо усходняя Беларусь за 21 год да паўстання Касцюшкі мела пакаленне, якое вырасла пад уладай Масквы, абрабаванае, прыгнечанае, збяднелае, здурнелае, абутае ў боты рэкрута, скажем так. Такім чынам насельніцтва асімілявалася, нявечылася, скажем так, разбэшчвалася, збяднялася і знішчалася рэкрутствам, рабскім рэкрутствам. І 25-го у выніку кастрычніка, бачыце, праз год пасля, ну, амаль праз год, праз 11 там, месяцаў ці 10 з паловай пасля паразы Касцюшкі, не адразу Расійская імперія аджыла. 25 кастрычніка 1795 года у Горадні Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, апошні кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Літоўскі, падпісвае акт адроку ад кароны Рэчы Паспалітай. Аднак жа мы не будзем забываць, што усяго праз 123 гады апошні імператар Расійскай імперыі падпіша такі ж самы зрок. Зрачэцца свайго прастолу і нават падпіша гэта звычайным алоўкам. Па-мойму, не звычайным, а хімічным ён падпісаў алоўкам. І ягоны дакумент, у адрозненне ад дакумента, падпісана Станіславам Аўгустам Панятоўскім, будзе падобны на нейкую Филькину грамоту, скажем так. Шкода, што эта дзяржава знікла. Не думаю, што калі б гэта дзяржава працягнула існаванне, княства літоўская, яна не дала б сфарміравацца беларускай, там, літоўскай, латышскай нацыі. Я думаю, што ўсё б пайшло намнога хутчэй, раней і нага ў нагу з астатняй Еўропай. А так мы былі адкінуты ад нацыятворчасці, ад дабрабыту, ад чысленнасці народу нашага, ад радасці жыцця на 2, 3 і больш пакаленняў. Ніколі зноў мы не павінны дапусціць такога з нашай дзяржавы, роўна як і тыя дзяржавы, якія нарадзіліся на тле Вялікага княства Літоўскага апошняй фармацыі, мае на ўвазе Літву і Латвію. Ніколі зноў мы не павінны дапускаць думкі пра тое, што можна саступіць федэрацтвам. Дзякуй за ўвагу. Прабачце за безграмотнасць. Жыве Беларусь!